сустрэлі мацяркі сыноў Васіль Зуёнак. З вайны сустрэлі мацяркі сыноў і выглядалі, радзілі нявестак. Сын яе дадому не прыйшоў. Прыйшло кароткае, прапаў без вестак. Сябры пасмуткавалі, землякі, слязу змахнула ў потакі дзяўчына. Не верніца, знаць лёс яе такі, ды толькі сын для маці не загінуў. Знаходзіць маці тысячы прычын, чаму так доўга сын яе ў дарозе, чаму недзе разгладзіць ёй маршчын і высушыць на родным твары слёзы. Яна, між рэчаў, самых дарагіх, кашулі сына бережна хавае. Святочным днём падоўгу каля іх стаіць, гамоніць з імі, плача і ўздыхае. Ёй успамінаецца тады, як сын казаў: Вярнуся, не загіну, чакай мяне, чакай. Ідуць гады, і кожны дзень чакае маці сына. І вось аднойчы у святочны дзень прыходзіць паштальён з лістом ад сына. Матуля, ты мяне сустрэнь, прабач, даруй, жывы твой сына. Нібы ўсё абарвалася ўнутры. На момант маці дыхаць перастала. Я ведала, сыночак, ты жывы, я ўсё жыццё цябе чакала. Матуля быццам ажыла, прыбрала ў хаце, ежу згатавала, сукенку сабе новую знайшла і на дарозе чакаць сына стала. Прайшлі гадзіны, тыдзень мінаваў. Праносяцца і месяцы ў хаціны. Галоўнае, што сын ёй напісаў, а значыць, ён жывы і не загінны. Аркуш паперы, маці за сталом, і на далоні фотаздымак сына. Выводзіць яна літары між слоў. Прабач, даруй, жывы твой сына. І вось аднойчы у святочны дзень прыходзіць паштальён з лістом ад сына.